Гамяльчанка, якая патэлефанавала да губернатара, паскардзілася на стан дарожнага пакрыцця ў двары па вуліцы Восіпава. Са слоў жанчыны, летась ямы выраўнялі, але пасля зімы сітуацыя зноў пагоршылася. Данная дворовая территория включена в программу ремонта дворовых территорий на 2026 год. Работы будут выполнены в летний период этого года. Работы будут включать ремонт, замену асфальтового покрытия и частичную замену бортового камня. Пытанне рамонту дарогі ўзняла і жыхарка аграгарадка Мічурынская, якая звярнулася на асабісты прыём. Гаворка ідзе аб участку дарогі працягласцю каля 600 метраў. Амаль уся вуліца пакрытая гравіем, і толькі маленькі участак грунтовы. Сёлета яго прывядуць у належны стан. Што тычыцца больш шырокага адрэзка дарогі, адказ дадуць пасля прапрацоўкі пытання. Если не будем менять электричество и не будем заниматься водой, то в этом году положим асфальт. Если придется менять, то посмотрим, насколько у энергетиков сил хватит, и чтобы положить в этом году. Да прыняцця рашэння дарога будзе падсыпацца і грэйдзіравацца. Таксама сярод агучаных на прыёме праблемы з працяканнем даху пасля капітальнага рамонту і пытанні працаўладкавання. Усе звароты на асабістым кантролі кіраўніка рэгіёна.